На што гатовы Лукашенко? Чаму на беларусаў наракае маці яго малодшага сына Мікалая, а таксама якія страшныя лічбы хаваюць улады і як беларускія сілавікі рыхтуюцца да тэрактаў? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко адпачыў пасля сваіх маскоўскіх гастроляў і правёў шэраг сустрэч са сваімі найважнейшымі чыноўнікамі. Напрыклад, у размове з міністрам замежных спраў Максімам Рыжанковым Лукашенко падобна закрануў пытанне сваіх напружаных адносін з палякамі. Прынамсі, пасля сустрэчы міністр сказаў такое. Главой государства также был обсужден ряд вопросов о реализации неких наших шагов и шагов наших партнеров по восстановлению доверия в наших отношениях. Касалось в том числе и ряда западных государств. Гэта цікава, бо галоўнае патрабаванне палякаў вельмі простае – адпусціць палітвязня і журналіста Андрэя Пачобута. Лукашенко гэта добра ведае, але пакуль упіраўся. Ці значыць, сённяшнія заявы, што ён саспеў для таго, каб зрабіць крок насустрач, убачым ужо вельмі хутка. Другая сустрэча Лукашэнкі прайшла з прэм'ер-міністрам Турчыным, якога ён сам жа прызначыў тыдзень таму. Прычым размова ішла пра праблемы беларускай эканомікі. І адметна, што Лукашенко сам прызнаў, не ўсё добра з экспартам і не толькі з ім. Да, рост ВВП у нас есть, но у нас есть и проблема. Много вопросов, которые надо решать, чтобы не провалить по итогам года и прирост и так далее. У нас и промышленность немножко, и сельское хозяйство пока идут с небольшим минусом. Пусть небольшой, но минус. Але ж Лукашенко знайшоў і нагоду для сціплай радасці. Знаю, что огурцы и помидоры подешевели Да. к уровню прошлого года. Я доложу тоже сегодня по этой ситуации. Акрамя таго, Лукашенко працягвае патрабаваць ад чыноўнікаў сваю загадкавую формулу справядлівасці. Прасцей кажучы, каб тыя неяк вырашылі праблему з ростам цэн. Са словаў Лукашэнкі вынікае цікавая сітуацыя, што раней Турчын спрачаўся наконт гэтай формулы, а цяпер вымушаны сам жа яе і распрацоўваць. Адметна, што ані Лукашенко, ані яго чыноўнікі пакуль не ведаюць, як усё гэта павінна выглядаць, але ж прагучалі нават тэрміны, калі гэтую унікальную распрацоўку прад'явяць беларусам. Ну и формула ценообразования, формула, мы ее называем справедливость. Ты оппонировал тогда, будучи губернатором, ну а сейчас, будучи председателем правительства, как на это смотришь. Но 1 апреля мы пообещали народу формулу эту выработаем, которая не будет ни предпринимателей давить, производителей, не будет давить потребителей. Гучныя заявы маці Мікалая Лукашэнкі. У эфіры тэлеканала СТБ паказалі перадачу, прысвечаную беларускай медыцыне, і вось што цікавага там прагучала. Напрыклад, былая асабістая доктарка Лукашэнкі Ірына Абельская, якая цяпер узначальвае лечкамісію і засядае ў Савеце Рэспублікі, панаракала на беларусаў і прызналася, што ёй будзе сорамна. Па яе словах, часам вясковыя фельчары забываюцца пра інструкцыі і не выклікаюць хуткую дапамогу, калі гэта неабходна. У той жа час Абельская адзначыла, што звычайны народ редко выкликая хуткую па всяких дробязях. Сегодня, мне будет очень стыдно, если кто-то на фельдшерско-акушерском пункте при возникновении экстренной неотложной ситуации не вызовет бригаду скорой помощи. А ведь вызов бригады стоит 164 рубля по итогам 2024 года. И сейчас вот можно понять, что та бригада, которая выехала на температуру 37,2, она не выйдет на более серьезный, более важный, жизненно важный случай. Вот этот момент. Бригады скорой помощи. Нагадаем, што Лукашенко асабіста прызначыў Абельскую кіраўніком спецыяльнай камісіі, якая правярае бальніцы і паліклінікі. І цяпер яна расказала, чаму ўвогуле гэтыя праверкі пачаліся. Маўляў, праз кепскія паказчыкі і вялікую колькасць скаргаў ад насельніцтва. У выніку праблемы ў медустановах тая камісія убачыла і зразумела, але ж калі іх выправяць, загадка. Были выявлены, конечно, такие блоковые, важные, системные нарушения и замечания, дефекты. После этого, конечно, и были определены те мероприятия, которые позволят их устранять. Это не процесс одного дня, это не процесс одного месяца и даже одного года. Абельская, дарэчы, не адзіная, хто адзначыўся на гэтым шоу. Міністр аховы здароўя Хаджаеў пахваліўся заробкамі беларускіх медыкаў, а рэктар Віцебскага медуніверсітэта Чуканаў завёў старую песню. Маўляў, нават студэнты-платнікі ў Беларусі платяць маловато. Даже платная форма обучения, она покрывает от 40 до 60% затрат государства всего лишь. И опять же, это к вопросу о том, что
здесь, если подходить комплексно, ведь речь только о прямых затратах, а есть еще затраты на развитие дополнительных каких-то компетенций его, на развитие его как гармонично развитой личности, участие в художественной самодеятельности. Вроде бы и ничего, костюмы, музыка, прочее. Страшныя лічбы сведчаць пра катастрофу. Апошнімі гадамі ўлады Беларусі засакрэцілі даныя аб колькасці нараджэнняў і смерцяў, але зеркала пры дапамозе Белпол атрымала свежыя лічбы Міністэрства аховы здароўя. Яны паказваюць сітуацыю з нараджальнасцю, і гэта проста бяда. З непублічнага дакумента чыноўнікаў вынікае, што нараджальнасць у Беларусі працягнула падзенне, пачатае яшчэ некалькі гадоў таму. У 2023 годзе ў краіне нарадзілася 64 605 дзяцей, а ў 2024 толькі 58 993. Гэта значыць на 8,7% менш. Для разумення, у 2015 годзе нарадзілася 119 тысяч малых, то бок цяпер беларусаў нараджаецца ў 2 разы менш, чым 10 гадоў таму. Сітуацыя страшная, і ўлады гэта добра ведаюць, хоць публічна пра гэта і не кажуць. Замест прызнання праблемы робяцца дзіўныя целарухі, якія, на думку Лукашэнкі і яго паплечнікаў, мусяць неяк выправіць сітуацыю і прымусіць беларусаў больш нараджаць. Напрыклад, змаганне ўладаў з ЛГБТ ці увядзенне адміністрацыйнага пакарання за прасоўванне ідэй child-free. З той жа оперы і ўсе гэтыя прычытанні чыноўнікаў у тэлеперадачах, дзе гаворыцца, што беларуская жанчына мусіць спачатку нарадзіць дзіця, а лепш дваіх, і толькі пасля думаць пра кар'еру. Прычым нават у апытаннях афіцыйных сацыёлагаў беларусы шчыра кажуць, што заводзіць дзяцей ім перашкаджаюць не нейкія выдуманыя ўладамі ЛГБТ-актывісты, а нізкія заробкі, высокія кошты на жыллё і ў цэлым няўпэўненасць у сваёй будучыні. Але ж пра такое лукашэнкаўскія чыноўнікі не скажуць, бо следуюць вядомаму выразу, які гучыць так: галоўнае ў следчых дзеяннях – гэта не выйсці на саміх сябе. Ну і ў працяг тэмы пра беларусаў і дзяцей. Мінчанка выклала ў сваіх сацыяльных сетках вось такое пранізлівае відэа. Ну что, поговорим немножко о буднях женщины в Беларуси. Нам наше государство говорит, что рожайте детей, побольше, 3, 4, замечательно. У меня 2 детей, и знаете что? Меня 3-й раз увольняют за больничный. Дети маленькие, представляете, они болеют. Оказывается, о боже, да? Как интересно. У меня нет возможности отправлять кого-то другого на больничный. На больничный хожу я. Потому что мой муж зарабатывает как 3 моих зарплаты. Ролик паглядзелі ўжо 300 000 чалавек, і ў каментарыях пачалося сапраўднае пекла. Большасць гледачоў крытыкуе маладую маці альбо раіць ісці на працу ў дзяржаўныя установы. Маўляў, адтуль за такое дакладна не выганяць. Але ж па законе за сітуацыю з бальнічнымі і хворымі дзецьмі звольніць чалавека нельга ні з якой працы, ані з дзяржаўнай, ані з прыватнай. Таму, хутчэй за ўсё, жанчыну папрасілі звольніцца па ўласным жаданні, і яна вырашыла не ісці на прынцып. Небяспечныя студэнты і страшныя выкладчыкі лукашэнкаўскай Беларусі. Стала вядома, што на беларускім палігоне пад Віцебскам расійскія вагнераўцы праводзяць навучанне афрыканскіх салдат. Пра гэта піша выданне Intelligence Online. Са спасылкай на свае крыніцы журналісты паведамляюць, што кожны месяц гэты цэнтр, арганізаваны на Віцебскім аэрадроме, прымае на навучанне мноства замежных вайскоўцаў з афрыканскага кантынента. Апошнімі удзельнікамі курсаў, якія завяршылі падрыхтоўку ў канцы лютага, сталі байцы 36-га батальёна спецыяльнага прызначэння лівійскай нацыянальнай арміі пад камандаваннем Халіфы Хафтара. Акрамя таго, на аэрадроме ў Віцебску некалькі дзён таму з'явіўся яго сын Садам Хафтар, а разам з ім Руслан Шлялян, вядомы пад пазыўным Радзімір, які курыруе аперацыі ПВК Вагнера ў Лівіі ад імя Масквы. Яны прыбылі для назірання за ваеннымі манеўрамі ў трэніровачным лагеры. Чакаецца, што неўзабаве на аналагічны курс прыбудуць вайскоўцы з Малі. Такім чынам вагнераўцы праводзяць навучальныя курсы для спецназа тых афрыканскіх краін, якія супрацоўнічаюць з Масквой. Заняткі праходзяць у жорстка структураваным фармаце. На працягу 3 тыдняў удзельнікі асвойваюць асновы кіравання тактычнымі, разведвальнымі і ударнымі дронамі. Цікава таксама, што прыкладна з верасня 24-го года расійскія найміты рэгулярна трэніруюць і беларускія ўзброеныя сілы. Займаюцца яны тым жа – асновамі вядзення вайны з выкарыстаннем беспілотнікаў. Ключавую ролю ў такой падрыхтоўцы адыгрывае група ветэранаў бітвы за Бахмут, якія штомесяц праводзяць трэніроўкі для пехотных падраздзяленняў, дэсантнікаў, спецназа і байцоў групы Альфа КДБ Беларусі. Генерал Лукашэнкі чакае тэрактаў. Што
Што новага прыдумалі сілавікі, расказаў сумнавядомы генерал-майор Мікалай Карпянкоў, які раней узначальваў Губазік, а цяпер стаў намеснікам міністра ўнутраных спраў і камандуючым унутраных войскаў. Па яго словах, лукашэнкаўскія сілавікі паглядзелі на тэракты ў Маскве і пачалі выдаваць пісталеты беларускім патрульным міліцыянерам. У тым ліку зброю даюць і салдатам-срочнікам, якія служаць ва ўнутраных войсках. Другая прыдумка тычыцца беларускіх калоній. Карпянкоў хваліцца, што цяпер там з'явілася новая пасада аператара дрона. Па яго словах, гэта дазваляе сачыць за сітуацыяй і пры выпадку пабегаў хутка лавіць зняволенага, бо дроны абсталяваныя цеплавізарамі. Таксама, па словах генерала, ўсіх ахоўнікаў калоніі трэніравалі вызваляць закладнікаў, зноў жа на выпадак нейкіх тэрактаў, але ўжо ў калоніях. Міліцыя працягвае старанна выконваць загад міністра Кубракова па барацьбе з так званымі дармаедамі. Цяпер ім пагражаюць пакараннем. Маўляў, калі чалавек не прыйдзе на пасяджэнне камісіі па дармаедству, то гэта будзе лічыцца непадпарадкаваннем патрабаваннем службовай асобы. А значыць, чалавека будуць судзіць і пасля дадуць яму суткі альбо штраф ад 2 до 100 базавых велічынь. Калі што, 100 базавых – гэта 4200 рублёў. У Віцебску дарослы 39-гадовы мужчына пераследаваў сваю былую дзяўчыну. Спачатку ён прыходзіў да былой каханай дадому, крычаў пад вокнамі і ламіўся ў дзверы, палохаючы яе дзяцей, а потым стаў пісаць у сацыяльных сетках абразы, пагрозы забойствам і фізічнай расправай. У сваіх паведамленнях мужчына падрабязна анансаваў, якое менавіта паскудства збіраецца зрабіць сваёй ахвяры, а пасля падпільноўваў жанчыну на вуліцы і ажыццяўляў свае пагрозы. Так, аднойчы помснік падкраўся да яе з-за вугла, абліў зялёнкай твар і вопратку, ударыў некалькі разоў і збег. У іншы раз гэты гора-кавалер проста пабіў няшчасную жанчыну, а калі яна пераехала, то даведаўся новы адрас і працягнуў яе даймаць. Напрыклад, аднойчы ён кінуў у жанчыну слоік з фарбай, якая нанесла ёй траўмы і запэцкала вопратку. Усё скончылася міліцыяй, і ў выніку на гэтага агрэсіўнага ухажора завялі крыміналку за пагрозу забойствам, і цяпер яму свеціць да 3 гадоў турмы. Картачныя гульні давялі да бяды. У Бярозе двое падвыпіўшых мужчын сустрэлі на чыгуначнай станцыі свайго знаёмага, які нібыта прайграў ім у карты 180 рублёў. Яны запатрабавалі вярнуць грошы на месцы, а пасля пабілі сваю ахвяру. Але на гэтым усё не скончылася, бо непадалёк аказаліся міліцыянты, якія ўмяшаліся ў гэтыя разборкі. Тады адзін з агрэсараў дастаў пнеўматычны пісталет і направіў яго на сілавікоў, пра што, напэўна, пасля горка пашкадаваў, бо ў выніку нападнікаў скруцілі, даставілі ў аддзяленне і цяпер будуць судзіць па вельмі сур'ёзных абвінавачваннях. На агрэсіўных карцёжнікаў завялі справы за вымагальніцтва і пагрозу гвалтам сілавіку. Цяпер ім свеціць ад 3 і да 10 гадоў калоніі. Стала вядома пра смерць былога палітвязня з Гродна Аляксея Аўсюкевіча. Яго гісторыя наглядна паказвае, як у непрыняцці Лукашэнкі сышліся прадстаўнікі самых розных груп беларускага грамадства. Аляксею Аўсюкевічу быў 41 год. Ён працаваў рабочым на цеплавых сетках, якія належаць Гроднаэнерга і ў іншых прадпрыемствах горада. У 22-м годзе мужчына быў асуджаны за нейкую абразу прадстаўніка ўлады і атрымаў хатнюю хімію. Ці скончылася пакаранне, невядома, але ўвосені мужчыны не стала. Прычым у дакументах прычынай смерці пазначаны код R99 альбо іншыя неўдакладненыя прычыны смерці. Гэта значыць, што доктар адразу быў не ўпэўнены ў тым, чаму памёр чалавек, альбо падазраваў крымінальную прычыну. Напрыклад, такі ж код у базах стаіць у звестках пра смерць міністра замежных спраў Уладзіміра Макея і палітвязня Вітольда Ашурка. Цяжкасці перакладу. Жыхар Гродна купіў малой дачцэ цацачны тэлефон з агучкай кнопак і вельмі здзівіўся. Бо некаторыя іконкі падпісаныя вельмі дзіўна. Напрыклад, пад начным месяцам яўна маецца нейкі рэжым сна ці нешта такое, але ж падпісана гэта чамусьці так. Пакойся с мірам. Але ж самы цымус пачынаецца, калі націснуць на кнопку з выявай ежы. Дзіцячы тэлефон чамусьці кажа слова гарэлка, а пасля падобна пералічвае і закуску. Водка. Хлеб. Сыр. Салат. Водка. Хлеб. Сыр. Салат. Водка. Хлеб. Магілёўскі кандуктар стаў зоркай сацыяльных сетак. Мужчына не толькі прадае і правярае квіткі, а яшчэ і забаўляе пасажыраў вось такім нечаканым чынам. Этот ветер не заметил, лживые не нужно слезы лить. Достаточно терпеть твои обманы и слушать ночью сказки о любви. И можешь верить мне, больше я не стану
заглядывать в окно. Как хочешь, так живи. Пусть твои окна смотрит беспечный розовый вечер. Пусть провожает розовым взглядом, смотрит вам вслед. Пусть все насмешки терпит твои, доверяет тайны свои. Больше не надо мне этих бед. Вось такія навіны аўторка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.